Сёння у нас на дворе пякельна, плюс 34 градусы. Таму я не разумею, што вы зараз робіце, калі вы адкрылі гэтае відэа і глядзіце. Мне падаецца, у такое надвор'е трэба ісці да вады, браць з сабой нешта халодненькае, а не сядзець перад маніторам. Але калі вы ўжо гэта зрабілі, то таксама, калі ласачка, поставьте подобаечку, подпишитесь на канал. И вітаю вас на другой серии нашего будаўнічага симулятора. Итак, в этой части мы будем выконваць розныя будаўнічыя заданні. Адзінае, каб павялічыць наш аўтапарк, ды спазнаць усе механікі нашай кампаніі, якая, як вы бачыце, называецца Дед. Вельмі моцнае, як па мне, названне для будаўнічай кампаніі. Надзейнае, на века, так бы мовіць. Вось, і з чаго мы пачнем? Спачатку запыніўся, бо інакш трафіку нельга праехаць. Паедзем на выведку. Ну, трошки зачепився вже. Так, тут у нас аж два пытальнікі, зараз мы іх пакажам вам. Што гэта у нас? Гэта у нас палёвая станцыя, Рекс. А другі пытальнік гэта што? А другі пытальнік гэта... Чакай, ты так ужо не лётай, ну. Трэба ж акуратней. Шины. Что за шины? Vehicle Dealer. Ну, мне падаецца, нам трэба сюда зайсці. Давай. Трэба хаця б дазнацца. Колькі каштуе? О, колькі нас тут, паглядзіце. Колькі тэхнікі, божухна, яй-яй. Аей-воей, як казаў мой дзед. Так, пікап. Мне падаецца, пікап нам патрэбен. Проста як вода ў жаркі дзень, як сёння, слухайце. Нам пікап патрэбен, таму, колькі ён каштуе? 83 тысячи, а у нас 101 тысяча. Мы падпадаем пад гэтыя умовы. А што яшчэ тут ёсць? Чакайце, нешта можна больш карыснае, правда? Бо пікап гэта, ну, гэта добрая ідэя, але даволі бессэнсоўная. О, такі самы маніпулятор у нас ёсць. Ну-ка. Так, гэта што? Гэта у нас... О, гэта бетон. Бетономешалка 135. Так. 120. Это все трошки даражэй, чым я лічыў. А чаму гэта называецца трактор? Як па мне, то гэта цягач. 2000 зэканомлю. Так. Готово.
Так. Угу. Ось наш наступний контракт. Ось гэта мы будем робити. Гэта у нас мається. Ось, ми на місце, а зараз тому поїхали. Нам треба просто все ж таки виконувати. Да, камера, боже, угомоніся. Нам потрібен дозер. Бульдозер, коротше. Бульдозер, який нам... Ось він. За 3000. Ну, окей. Вийшли. Так. Где мой дозер? Ох, який пригожий. Бульдозер мой, так. Ми на місці. Вверх, вниз, вниз. Поехали. Ну, нарешті. Ой, камера ужасная. Так, где дозер? Где наш дозер? Як його вернуть? Rent Purchase Showroom. Добре, потім, значить, це. Компактор. Ось гэта.
А мне треба в оренду взять. Ну окей же ж. Так, а коли что? Вось гэта вось мне трэба вярнуць. Вярнуць. Ага. О, потрошку разбираемся. Ну что, поехали? Чекай. Ось так, давай лепш. А то мы доедем праз пару дзён туды. Так, треба ісці у наш гараж и возвращать. Так, вертать. О, за 146. А? Где мой трактор? Так, треба вырыть две дырки под рослины нейкие. Давай, давай, мой тракторчик, что ж ты таки слабый-то? Ты ж трактор, у тебя эмоции столько, что все на вот самые моцные обзавидуются. Так, так, так. Ага. Так. По-перше, раскластися. Ага. Enter flatbed truck. Гэта у меня хіба што ёсць.
Поехали. Зараз треба знайти наш трак. Трак, де застався наш червоний трак. Ось він. Ей, куди подівся? Він там у нас стоїть снизу. Так, нам трошечки проїхати. Сейплінг. Треба нечто висадити. Я так розумію. Кльони. Мейпл – это клен, сейплінг, мачима саджання кльонов. Зараз поглядим. О, крамон. Так, ось так треба зробити, потім що? Ага, і як купити? На яку клавішу? На А. Ось вони стоять, ось вони стоять. Так, куди нам їхати? Зараз відвеземо наше древце, древце, древце. Дрифт, дрифтмастер. Опс, трошечки зачепив. Але это не лічиться. Трошечки ніколи не лічиться, правда? Сюди. Так. Зараз гэтую гангуліну. Так. Поднимаем. Тягнем. Опускаем. Трохи такое, ведаете. Ось так ось. Ой, добре як. Ось так поднимать, сюди поворачивать. Ось так опускать. Знову поднимать. Поворачивать. А что с листьем творится? Хто нечто розкаже про гэта? Ой, ну нарешті. І на чим гэта construction site? Так я уже все вернул, ага. А, clear construction site для этого всего вывести, то бок усю технику привезти додому. Так. Эй, сиди с дороги. Поглядите на гэтую наглость. Ты что, яшчэ ў бізнесе? Чаму мы да цябе павінны падбягаць? Где он? А, вот он.
Ха-ха. Ён не так выглядаў гэты парк. Няпраўда, няпраўда. Ага. To buy construction machine, you can purchase it from the vehicle deal. Да я уже зразумела, боже. Кветам і типу дапамаглі зрабіць парк. Нешта маленечкі, шчыра кажучы. Нейкая незграбная дзіцячая пляцоўка, і туды-сюды. Так, у нас 153 тысячы рублёў. Што нам перашкаджае тут яшчэ зрабіць? Незразумела. Вось тут гэтага не бачна. Таму мы ідзем. Buy company premises 2. Вось яно. І мы гэта купляем. А далей трэба зрабіць expansion contract. І зараз ён нам даступны. Паразмаўляць з хапе? Давай. Хапа, ты дзе? 2000 метров. Што? Хапа, ты куды залез? Хапа. Ой, мы тут не былі, нам придется ехать. Нам туды придется ехать. Вы разумеете? Так. Мы летим сюда, мы берем наш ман. Где ман? Слухайте, треба було купляти той пікап. Сюдою, так, ну добре, коли сюди. Ну, привітання тобі, хапе. Congratulations on the truly impressive company premises. Not that my old company was so shoddy, but from here, the sky's your limit. All avenues are wide open to you. Now you can do whatever you want. Still, you should keep making yourself useful here, because the city needs someone who can bring some order to the chaos. There are various clients who would be very interesting for you, and who have their own views of the city's problems. There's the financially strong investor with big ideas, the energetic environmental officer, the director of the History Museum, and the newly sworn-in mayor of the city. If you want to make a name for yourself, then support them in their projects. It will certainly be worth your while. The best thing is to meet them and find out what they are up to. In any case, best of luck to you. I'm sure we'll see each other again soon. Ну, нарешті, хіба що ми позбавилися хапи. Так. Гэта мой другі склад. Тэхнікі, так? Нормас. Слухайце, гэта ж добра, гэта можна будзе перамяшчацца, тэлепартавацца зараз паміж гэтымі двумя базамі. Так? Ну, дзед компані, гэта ж маё. Дзе ж вы яшчэ такую кампанію убачыце-то? Толькі тут. Ну, нарэшце. Эй. Караце, што гэта за залаты малаток? Гэта штосьці з калекцыі, я так разумею. Вось ён так. Маё. Пяу. Ну што, у такім разе я... Ведаеце, што вам скажу? Мне падаецца, гэта нармалёвая будзе серыя. Вось на гэты бягучы момант з такім тварам мы гатовыя скончваць гэтую серыю, таму што мы выканалі. Хіба што
першую частку. Так, у 2 відео уклаліся. І таким чынам мы ўжо прыступім да заробку вялікіх грошай трошкі пазней. Будзем дапамагаць, мне падаецца, спачатку ўсё ж такі з узнаўлянымі крыніцамі энергіі, а потым ужо возьмемся за нешта іншае, культуру там і так далей. Дзякую вам вялікі за прагляд. Калі вам спадабалася, ставце падабайкі. Калі не спадабалася, пішыце, што не спадабалася ў каментары, падпісвайцеся на канал, буду вас бачыць у наступным відэа.